На телеканале МКТБ информационный выпуск «Новины час мясцовы». Вас вітаю я, Алеся Ушакова, и галоўнае сёння. Восень ураджайную сельскохаспадарчых организациях Беларуси вядзецца уборка яблыкаў летне-осенняга тэрміну спажывання. Дзяржаўтаінспекцыя Минской области проводит профилактичную акцию «Пешаход». Зорная гульня на футбольным поле «Молодежь» не сустрэліся команды ветэранаў Маладзечынскага района и артыстаў беларускай эстрады. Восень ураджайная. Запланаваны ўраджай яблыкаў у гэтым годзе складзе каля 155 тысяч тонн. У цэлым усіх пладоў ягад збяруць 164 тысячи тонн, паведамілі ў прэс-службе Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання. Сёння ў сельскагаспадарчых арганізацыях Беларусі вядзецца уборка яблыкаў летне-осенняга тэрміну спажывання. У цэлым па краіне ўжо сабрана больш за 12 тысяч тонн яблыкаў. У асобных гаспадарках рэспублікі ўраджайнасць пладоў дасягае больш 30 тонн з 1 гектара. Завершана уборка летніх ягад. У асобных арганізацыях завяршаецца збор голубікі. Каб забяспечыць насельніцтва айчыннай садавіны ў міжсезонне, у сховішчы будзе закладзена каля 13 тысяч тонн пладоў. Акрамя таго, сельгасарганізацыі закладваюць на захоўванне яблыкі для рэалізацыі ўнутры рэспублікі і на экспарт. У прэс-службе адзначылі, што ў Беларусі планамерна павялічваць вытворчасць пладова-ягаднай прадукцыі. Па дзяржпраграме развіцця аграрнага бізнесу, разлічаны да 2020 года, запланавана штогадовая пасадка садоў на плошчы не меншай за 500 гектараў. Аб перспектывах увядзення ў Беларусі электронных працоўных кніжак распавяла міністр працы і сацыяльнай абароны Ірына Касцевіч у эфіры тэлеканала АНТ. У прыватнасці яна адзначыла: электронны ўлік працоўнай дзейнасці перш за ўсё выгадны для чалавека, таму што ён дазваляе захаваць усю інфармацыю. Мы засцерагаем чалавека ад нядобрасумленнага наймальніка. Бываюць выпадкі, калі пры фарміраванні пенсійных правоў не ўдаецца знайсці нейкія дакументы аб працоўнай дзейнасці чалавека. Для наймальніка гэта таксама вельмі важны станоўчы крок, лічыць у Мінпрацы, паколькі спрашчаецца вядзенне дакумента звароту. І гэта яшчэ адзін крок да аўтаматызацыі падобнага ўліку. Бо найменей прафесій пасад служачых будуць камп'ютарызаваны. З'явіцца такая інфармацыя, як праца па сумяшчальніцтве, перавод з адной пасады на іншую. У кастрычніку бягучага года гэта інфармацыя будзе перададзена ў персаніфікаваны ўлік. Дзяржаўтаінспекцыя Мінскай области з 16 по 20 верасня праводзіць профілактычную акцыю «Пешаход», паведамілі ў ДАІ Управлення ўнутраных спраў Мінскага аблвыканкама. У правядзенні акцыі задзейнічаная максімальная колькасць супрацоўнікаў службаў міліцыі грамадскай бяспекі для забеспячэння кантролю захавання правілаў дарожнага руху пешаходамі. Нясенне службы супрацоўнікамі ДАІ ажыццяўляецца сумесна з членамі добраахвотных дружын, іншых грамадскіх фарміраванняў паблізу месцаў масавага руху пешаходаў у вячэрні і начны час сутак. У поле зроку спецыялісту будуць і кіроўцы, якія не прадастаўляюць перавагі ў руху пешаходам, і выпадкі, якія прывялі да стварэння аварыйнай абстаноўкі. Дзяржаўтаінспекцыя Мінскай области нагадвае, за парушэнне пешаходамі правілаў прадугледжана адміністрацыйная адказнасць у выглядзе штрафу ад 1 до 3 базавых велічын. Калі ж пешаход у момант здзяйснення правапарушэння знаходзіўся ў стане п'янення, штраф узрастае да 5 базавых велічын. Зорная гульня на футбольным поле ў «Молодежь» не сустрэліся каманды ветэранаў Маладзечынскага района і артыстаў беларускай эстрады. У спрыце спаборнічалі як прафесіянальныя ігракі, так і аматары футбола. Аб незвычайным матчы і яго выніках у наступным сюжэце. Футбольнымі матчамі наш горад не здзівіць. На Маладзечынскім гарадскім стадыёне сустракаліся сапраўды прафесіянальныя футбалісты як айчыннага, так і сусветнага ўзроўня. Але сёння выпадак асаблівы. Колькасць знакамітасцей на поле пабіла папярэднія рэкорды. Такие встречи, они сплочают, объединяют. Вот. И благодаря таким встречам все-таки мы движемся вперед, мы не стоим на месте и имеем бодрый дух. Больше болеешь за своих. Вот. Но зная многих игроков и команде, как говорится, противоположной, вот, и тоже где-то переживаешь из этих ребят. Поэтому мы будем болеть за яркий, красивый футбол, который поднимет настроение всем нам. Эта игра проводится уже 3-й раз. Несколько лет назад на этом же поле состоялась первая игра. Она носила тогда благотворительный характер. После этого состоялся концерт вот здесь на стадионе. Вторая игра состоялась года 2 или 3, я уже точно не помню. Это было в Олимпике, в спортивном зале проводилось. Ну и вот сейчас, в 3-й раз, это уже традиция, можно назвать это так. Гарадскі стадыён сустрэў зорак ветэранаў футбола дагледжаным зялёным полем, а балельшчыкі шчырымі апладысментамі. У камандзе Маладзечынскага района прафесіяналы, былыя футбалісты вялікай гульні.
С первого класса играю в футбол. Играл за сборную Беларуси по мини-футболу. 7 лет. Ну, потом уже перешел в большой футбол, в мини-футбол. Ну, 40 лет закончил. Профессиональный футбол. Теперь чисто ветераны, любители и все. У нас есть звезды футбола, у них звезды эстрады, поэтому настроение боевое. Надеюсь, мы еще переломим матч и добьемся все-таки победы. У каманде супернікаў таксама ёсць гульцы з вопытам. Напрыклад, Ілля Конанаў, экс-футболіст БАТЭ, з першых хвілін зорны удзельнік паказаў, што адрозніваецца выдатнай фізічнай падрыхтоўкай. В команде соперников, в команде молодечно, огромное количество профессионалов, гораздо больше и профессиональнее, чем я, поэтому, мне кажется, будет очень достойная и очень интересная игра, и я даже не могу сделать прогноз, как она закончится. Ну, конечно, я верю в команду Art-Stars, конечно, я верю в наших артистов, что все-таки мы справимся и сможем достойно победить. Гульня з самага пачатку была напружанай з вострымі момантамі. І хоць таймы доўжыліся менш, чым у сапраўдным футболе, паўгадзіны замест 45 хвілін змагаліся каманды сур'ёзна. В детстве просто в школе играли в футбол, а так, чтобы вот, там более-менее профессионально, этого не было никогда, и вот тут большое поле, все дела. С начала матча меня почему-то поставили стартовый состав. Я всегда просил, что я говорил, что я очень хорошо смотрюсь на скамейке запасных. Но прошло 10 минут, меня заменили. Потому что надо немного передохнуть. Потому что от меня и так не сильно много эффекта на поле, а так эффективности будет вообще 0. Поэтому сейчас отдохнем 5 минут и обратно дальше в бой. Першы тайм скончыўся з лікам 2-1 на карысць каманды эстрады. Падчас перапынку наведваем пакой, дзе адпачываюць зоркі. Видно, что здесь играют против нас ребята, которые очень давно дружат с футболом, и невзирая на возраст, все-таки видно, что есть мастерство, класс, хорошие комбинации. Явно выделяются и лидеры, те, которые помоложе играют. Но самое главное, я думаю, что праздник удается. Пасля кароткага перапынку ігракі зноў на полі. Тэнгіз Думбадзе паказвае сваю спрытнасць, забіваючы мяч у вароты суперніка. У зорным складзе вызначыўся і Саша Нэма, які 2 разы забіў гол. Таксама закінуў мяч дакладна ў цэль Ілля Конанаў. Спорт для ўсіх, даказалі прафесіяналы футбола, аматары і зоркі эстрады. З лікам 4-4 завершылася сяброўскае спаборніцтва. 8 голов – это так для такой товарищеской игры достойный такой результат. Я думаю, что и артисты, и зрители остались сегодня довольны. Получить на самом деле мастер-класс, я не побоюсь этого слова, опыт, потому что мы играем с профессиональными в прошлом футболистами, хоть и ветеранами сегодня, но их опыт мы видим. Потому что, например, если наши артисты бегут троем на один мяч, то у них как бы это все понятно, как идет распасовка, как идут удары. И вот даже по забитым мячам видно профессионализм команды «Молодечно». Команда Art-Stars у гэтым годзе святкуе юбілей. 25 год артысты выходзяць на поле і даказваюць, што магчыма сумяшчаць зорную кар'еру з выдатнай фізічнай падрыхтоўкай. Зараз каманда рыхтуецца да чэмпіяната свету по футболу сярод артыстаў. Аліся Ушакова, Алексей Андраеўскі, МКТБ. З 2020 года Федерация футбола пачне будаваць поўнапамерныя палі са штучным пакрыццём у Маладзечні, Баранавічах і Полацку. Па выніках незалежнага міжнароднага даследавання УЕФА заняткі футболам на дадзены момант прыносяць Беларусі каля 72 мільёнаў еўра ў год. З карабля на бал ці з футбольнага поля на сцэну. Адразу пасля матча артысты беларускай эстрады перапранулі спартыўную форму на сцэнічнае адзенне і паказалі свае таленты ў святочным канцэрце. Артысты беларускай эстрады, што наведалі Маладзечна сёння, пераканалі гледачоў. Яны не толькі таленавітыя выканаўцы, але і выдатныя спартсмены. Зраўняўшы лік на футбольным поле, знакамітасці выйшлі на сцену летняга амфитеатра. Мне очень понравилось, и публика очень теплая, понимающая, знающая песни, это самое главное. Прекрасный город. Я уже немножко зачастил для себя. Наверное, 3-й или 4-й раз я здесь. И вы знаете, мне все нравится. Особенно сегодняшний матч для меня это как-то в новинку. Я сам футболом никогда не увлекался. Играл в баскетбол в основном до какого-то времени. Но понимаю, насколько это сложно и серьезно. И теперь, когда кто-то будет говорить, ну что они там мячик гоняют по полю, противовес есть мне что сказать. Это очень тяжелый труд. Канцэрт пачаўся адразу пасля матча. Ці цяжка пасля фізічных нагрузак спяваць, такое пытанне знакамітасцям. 30-40 минут ты приходишь в себя, дыхание приходит в норму и отлично работает. Это, в общем-то, можно не распеваться. Если футбол перед концертом, то распевка не нужна. На сцене я больше отдаюсь, чем на футболе.
Вот. А футбол мне помогает замечательно чувствовать себя на сцене. Когда ты выходишь и сразу такие аплодисменты, ты понимаешь, что это аванс такой, что надо тебе доказывать, надо тебе быть. Поэтому просто я в восторге. Я не ожидал. На сцену выйшаў і капітан футбольнай каманды «Арт Старс» Альберт Скараход. Дарэчы, ён занесены ў кнігу рэкордаў Гіннеса як выканаўца, што ўмее спяваць стоячы на галаве. Свае экзатычныя ўменні Альберт не дэманстраваў, а вось моцна ўпэўнены голас гледачы пачулі. Маладзечынская публіка вельмі ўдзячная, адзначаюць выступоўцы. І хоць у кожнага гледача свае артысты ў прыярытэце, канцэрт гараджанам прыйшоўся даспадобы. Это впечатлило очень-очень. Огромное спасибо за такой подарок городу. Нам очень понравилось. Впечатление от концерта самое положительное. Пока уже начинаем танцевать. Вот. От футбола тоже. Все понравилось. Приходили семьями. Маладзечны адметны горад для многіх артыстаў. Тут атрымалі старт сваёй сольнай кар'еры не адзін дзесятак выканаўцаў. Сярод іх і Саша Нема. Першае хваляванне ад першых выступленняў. У 1998 годзе Александр разам з аркестрам Михаила Финберга прыняў удзел у фестывале песні і паэзіі. Я, честно, думал, сегодня выйду на поле, так вот чисто для отмазки. Вот людям в афише висел, выйду, побегаю чуть-чуть, сколько смогу. Ну, забил 2 гола. Поэтому видно, что не зря приехал. Ну и, конечно, концерт в амфитеатре. Вы сами слышали, как публика принимает. Великолепно, здорово. Вообще атмосфера в Молодечно всегда классная. Она всегда творческая какая-то. Это пронизано уже долгими-долгими годами фестивалей бесконечных. Я думаю, многие города, вообще, в принципе, мира, я был много где, завидовали городу Молодечно. Вот именно из-за того, что вы имеете такую классную площадку. Ну а про публику я молчу вообще. На сцену Маладзечынскага амфітэатра выйшлі Сергей Мінскі, Людас Румбуціс і Агор Квартальны. А напрыканцы свята ўсе артысты заспявалі разам. Олеся Ушакова, Александр Яўскі, МКТБ. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе прагноз надвор'я. Не пераключайцеся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.